Добрага ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Дзяўчынкі, як вы лічыце, можна ўбачыць зорнае неба пад зямлёй? Ого, як гэта? Разумнік, ты што, кніжак перачытаў? Як неба можа быць пад зямлёй? Кася, але Лесік ніколі нічога не блытае. Я зразумела. Зорнае неба пад зямлёй можа быць казка, правильно? Не, Кася, я зараз не пра казку. Лесік, калі недзе пад зямлёй ёсць зорнае неба, давай на яго зараз паглядзім. Сапраўды, чаму б не пачаць раніцу з цікавага віртуальнага падарожжа? Я так і думаў, што вы захочаце ўбачыць гэты цуд прыроды. Таму падрыхтаваўся да незвычайнай вандроўкі. А вы падрыхтуйцеся здзіўляцца. Мы заўсёды гатовыя атрымліваць новыя ўражанні. Куды адпраўляемся? У цікавую і загадкавую краіну Новую Зеландыю. Менавіта тут, пад зямлёй, і знаходзіцца унікальная пячора. Якая прыгажосць! Проста неверагодная! Сапраўды, быццам зорнае неба. А што гэта на самой справе? Гірлянды з маленечкіх лямпачак? Не здагадалася, Кася. Пад зводамі пячоры жывуць грыбныя камарыкі, якіх тут мільёны. І яны мігцяць быццам добра знаёмыя нам светлячкі? Менавіта так. Ад кожнага камарыка ідзе зеленавата-блакітнае святло. Дзякуючы гэтаму пад зямлёй можна назіраць сапраўдны цуд. Мільёны зорачак, якія мігцяць у цемры. Ой, проста няма слоў, каб апісаць гэтую прыгажосць. А адкуль з'явілася зорная пячора? Яе стварыла сама прырода. Прычым працавала над гэтым цудам мільёны гадоў. Ого, так доўга? Але згадзіцеся, відовішча таго варта. Спачатку з ракавін, рэшткаў рыб, малюскаў, каралаў сфармаваўся вапняковы пласт таўшчынёй звыш за 200 метраў. Далей за справу ўзяўся акіян. Ён вымываў вапняк? Менавіта. Мяккі матэрыял пласт за пластом знікаў пад націскам вады і атрымліваліся падземныя пячоры, гроты і тунэлі. Усяго іх тут каля 150. І ва ўсіх жывуць дзіўныя светлячкі-камарыкі? Не, Кася, не ва ўсіх. Частка пячор ці зусім цёмная, ці ледзь падсветлена-блакітна-зялёным святлом. Цікава, а чаму камарыкаў называюць грыбнымі? Яны што, любяць збіраць грыбочкі? Такую назву светлячкі атрымалі таму, што, магчыма, сілкуюцца спорамі грыбоў, якіх дастаткова ў пячорах. Ой, а я толькі хацела спытацца, што ядуць бедныя камарыкі пад зямлёй? Не хвалюйся, Кася, ежы ў іх дастаткова. Ды і назва ў цікавых светлячкоў не адна. А як іх яшчэ называюць? У перакладзе з латыні другая назва гучыць лічынкі павукоў, якія свецяцца. А павукі тут пры чым? Бо гэтыя камарыкі плятуць гнёзды з нітачак, як і павукі. Якія цікавыя гэтыя камарыкі, павушкі-светлячкі? А дзе-небудзь яшчэ іх можна сустрэць? На жаль, нідзе ў свеце іх больш няма. Толькі тут працавітыя светлячкі прымацоўваюць да зводаў пячоры ліпкія ніткі, якія звешваюцца ўніз. А гэтыя ніткі таксама свецяцца і выглядаюць нерэальна прыгожа. Быццам зорны дождж на начным небе. Уяўляю, колькі жадаючых наведаць незвычайную пячору. Акрамя шматлікіх турыстаў, пячору пастаянна даследуюць вучоныя. І на якія пытанні вучоныя шукаюць адказы? Напрыклад, дагэтуль няма адзінага меркавання, чаму камарыкі свецяцца. А якія варыянты? Ёсць версія, што так яны прывабліваюць здабычу. Але калі камарыкі ўсё ж сілкуюцца спорамі грыбоў, свячэнне проста іх спосаб зносін, альбо яно наогул існуе для прыгажосці. І я за прыгажосць. Усім хочацца быць прыгожымі, нават камарыкам. Ты так лічыш, Кася? Упэўнена. І лепш са мной не спрачайся. А я і не збіраўся. Вось і выдатна. Тады хуценька уключай нам і гледачам ранішні мультфільм. Але... Ты сказаў, што спрачацца не збірайся. Добра, добра. Мультфільм, сябры. А
А зараз Зараз я задам вам одно питання з подвохом. Дякую, що попередила. Задавай, Кася. Як ви лічите, що може називатися фотоздимками з карунок? Нагадую, питання з подвохом. значыць, гэта не проста здымкі прыгожага рукадзелля. Не, не просто. Складанае пытанне. У мяне, шчыра кажучы, няма варыянтаў. Фотаздымкі з карунак. Можа, гэта здымкі павуціны? Павуцінка вельмі прыгожая і сапраўды нагадвае карункі. Близко, але неправильно. Я здаюся. І я таксама. Расказвай, Кася, што такое фотаздымкі з карунак. Гэта асобны від мастацтва, які прыдумала мастачка Агнест Херцог. Спачатку жанчына займалася звычайнай вышыўкай і пляценнем карунак. Абрусы і сурвэткі з карунак. Усё гэта вельмі прыгожа. Згодна, але Агнес стала сумна рабіць звычайныя рэчы, і яна пачала шукаць нешта новае і цікавейшае. І што ў мастачкі атрымалася адшукаць? Яна стала аплятаць ніткамі карані і галіны дрэў, шкарлупіны какосовых арэхаў, кераміку і нават рабіць з гэтых матэрыялаў нескладаныя сюжэты. Атрымалася проста незвычайная прыгажосць. Цяпер я разумею, чаму мастачка так называе свае работы. Гэта сапраўды быццам фотаздымкі з карунак, ці нават карункавыя скульптуры. Каб сумяшчаць матэрыялы, мастачка засвоіла разьбу па дрэве і лепку, але пляценне карунак з'яўляецца найбольш працаёмкім. І вынік таго варты. Ад работ проста вачэй не адвесці. Сапраўды, Кася, у цябе атрымалася нас уразіць. Але я показала вам работы Агнес не толькі для гэтага. А для чаго? Прапаную вам зрабіць усіх вядучых добраранка у тэхніцы фотаздымка з карунак. А ты умееш плесці карункі, Кася? Пакуль не, але Лесік нам адшукае ў інтэрнэце урокі пляцення, знойдзем падыходзячы матэрыял і возьмемся за справу. Кася, як у цябе ўсё проста. А што складанага? Прыдумалі, пачалі, зрабілі. Можа, спачатку запішемся ў гурток пляцення карунак? А я займуся разьбой па дрэве. Але тады наш агульны партрэт з карунак атрымаецца не так хутка. Затое мы там будзем падобныя самі на сябе. Любой справе трэба спачатку навучыцца. Добра, разумнік. Тады давай шукай нам гурток пляцення карунак. Кася, не можаш ты бачыць мяне без справы. А чаго проста так час марнаваць? Дык я і не марную час. А што робіш? Уключаю нам і гледачам чарговы ранішні мультфільм. Добра, гэта ўважлівая прычына. Тады гурток адшукаеш пазней. А зараз глядзім мультфільм, сябры. Сябры, час нашай праграмы выйшаў. Але не сумуйце, хутка мы сустрэнемся зноў. Лесік, не забудзьце адшукаць гурток пляцення карунак для нас з Веранічкай. Не забудуся. Сябры, калі вы яшчэ не шукалі для сябе занятак па душы, можаце зрабіць гэта сёння. І няважна, будзеце вы маляваць, танцаваць ці спяваць. Галоўнае, каб занятак вам падабаўся. А мы спадзяемся, што адзін любімы ранішні занятак у вас ужо ёсць. Вы ж любіце глядзець нашу праграму, таму што добраранак зараджае бадзёрасцю на ўвесь дзень. І менавіта ў такім бадзёрым настроі час адпраўляцца на заняткі ў садкі і школы. Правядзіце сённяшні дзень карысна. І цікава. І самае галоўнае – весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку у нашым добраранку! Не праспіце, не пазяхайце. І яшчэ адзін мульцік ад Касі сустракайце.